Царквы, якія не прытрымліваюцца вучэнняў Бібліі, скашчаюць яе інтэрпрэтацыю і перашкаджаюць веры ў Бога, які прыйшоў у плоці ў Хрыста другога прышэсця. Адзін з прыкладаў няправільнага тлумачэння Бібліі – гэта адкрыццё 1 раздзел 7 верш. Апастал Ян прадказаў, што калі Христос прыйдзе другі раз, ён прыйдзе з аблокамі і кожнае вока углядзіць яго. Існуючыя царквы скашчаюць інтэрпрэтацыю, сцвярджаючы, цвярджанне, што кожнае вока ўглядзіць, адносіцца да звышнатуральнай з'явы, якую могуць назіраць усе, а не прыходу Хрыста ў плоці. Калі б іх настойванне было правільным, яны адмаўлялі б не толькі Хрыста другога прышэсця, але Ісуса першага прышэсця. Ці сапраўды біблейскае сцвярджанне, што кожнае вока ўглядзіць, азначае, што ўсе людзі стануць сведкамі гэтага праз звышнатуральную з'яву. Давайце пакажам, што сцвярджанні існуючых царкваў ілжывыя. Праз прароцтвы аб першым прышэсці Ісуса і іх спаўнення. І з'явіцца слава Гасподняя, і ўбачыць кожная плоць выратавання Божае. Прароцтва, што ўсе людзі ўбачаць славу Бога, спаўнілася, калі Ісус нарадзіўся ў Віфлееме, Ізраіль. Паводле інтэрпрэтацыі існуючых царкваў, увесь свет павінен быў убачыць Бога, калі ён нарадзіўся ў плоці 2000 гадоў таму. У рэальнасці толькі некалькі юдэяў убачылі славу Хрыста, які прыйшоў у плоці. Ці няправільныя прароцтвы Бібліі? Ці, магчыма, Ісус не Христос? Калі яны насіла інтэрпрэтуюць прароцтвы Бібліі, не разумеючы іх правільна, яны адмовяцца ад Бібліі і нават ад Хрыста. Біблія – гэта кніга прароцтваў, напісаная людзьмі, рухомымі Святым Духам. Таму, калі мы падыходзім да прароцтваў з пункту гледжання простых смяротных, а не з перспектывы Святога Духа, мы рызыкуем скрывіць сэнс Бібліі. 2000 гадоў таму рэлігійныя лідары, якія сцвярджалі, што ведаюць Біблію, укрыжавалі Бога, які прыйшоў у плоці. Гэта адбылося таму, што яны самавольна інтэрпрэтавалі Біблію і скрывілі яе сэнс. Гэта таксама адбываецца і ў нашу эпоху. Існуючыя царквы сцвярджаюць, што Ісус не можа прыйсці ў плоці, таму што ўсе на зямлі павінны яго ўбачыць, але ў рэальнасці яны скашчаюць Біблію. Як і прароцтва, што ўсе ўбачаць славу Бога пры яго першым прыходзе, не азначае, што ўсе людзі на зямлі стануць сведкамі гэтага. Так і словы ў адкрыцці 1 раздзел 7 верш «Кожнае вока углядзіць» не азначаюць, што ўсе на зямлі ўбачаць яго. Гэта азначае, што ён прыйдзе ў плоці, каб кожны мог яго ўбачыць. Адбыцца да адкрыцця Біблія прарочыць, што Бог прыйдзе другі раз у плоці, каб выратаваць чалавецтва. Калі мы ігнаруем прароцтва Бібліі, што ён прыйдзе другі раз у плоці і самавольна інтэрпрэтуем Біблію, мы рызыкуем знішчэннем, як і тыя, хто адмовіўся ад Хрыста, калі ён прыйшоў як збаўца пры сваім першым прыходзе. Таму няправільна настойваць на тым, што Ісус не можа прыйсці ў плоці, бо кожнае вока ўглядзіць яго.